Не вельмі паспяховую ў эканамічным плане гаспадарку Дуброва-Агра Светлагорскага района да РУП Гомель-Энерга далучылі ў 2005-м. Праз 3 гады тут урэшце пачалі атрымліваць прыбытак. Знакавай падзеяй для цяпер ужо сельскагаспадарчага філіяла стала пачатая летась рэканструкцыя жывёлагадоўчага комплексу. Першым ужо ў жніўні гэтага года павінен быць здадзены ў эксплуатацыю даільна-малочны блок, гатоўнасць якога сёння ацэньваецца 80%. Будаўніцтва даільна-малочнага блоку абыдзе за Гомель-Энерга больш як у 9 мільярдаў рублёў. На прадпрыемстве перакананы, што праз 5 гадоў праект акупіцца. Прыкладна такі ж тэрмін адводзіцца, каб вярнуць 80 мільярдаў укладзеных у аднаўлення ўсёй гаспадаркі. Тэрмін акупнасці не проста нейкая канкрэтная дата. У сувязі з тым, што праект фінансуецца за кошт Гомель-Энерга, усе страты адаб'юцца на тарыфах для насельніцтва і прадпрыемстваў. Сітуацыя, аб недапушчальнасці якой казаў прэзідэнт краіны. Праўда, на гэтым аб'екце старшыня камітэта дзяржаўнага кантролю Беларусі Александр Якабсон нейкіх значных парушэнняў не адзначае, у адрозненне ад іншых. Есть проблемы и финансовые, и проблемы по размещению заказов на оборудование, и проблемы с людскими ресурсами, и с проектными работами. Пад пастаяннай увагай камітэта дзяржаўнага кантролю і рэалізацыя буйных інвестыцыйных праектаў, прычым з самага пачатку. Гэта тычыцца і будаўніцтва завода па вытворчасці сульфатнай бялёнай цэлюлозы на базе Светлагорскага цэлюлозна-картоннага камбіната. Кошт праекту амаль 770 мільёнаў долараў, 85% з якіх выдатковыя экспартна-імпартны банк Китая. Гэта будзе сучасная вытворчасць, аналагу якой у СНД няма. Белёная целлулоза используют для производства пищепечатных белых бумаг, для производства сангигиенических бумаг, а также на нашем производстве будет выпускаться химически растворимая вискозная целлулоза, которая будет использоваться в химической промышленности. Згодна з контрактам, завод под ключ генеральным подрядчиком китайской корпорации инженеринга Самсе павінен быць здадзены ў 2015 годзе. Пакуль сумненняў у невыкананні запланаванага няма, але пэўныя праблемы па віне як беларускага, так і кітайскага боку ўжо адзначаюцца. Старшыня камітэту дзяржаўнага кантролю Беларусі Александр Якабсон абяцае ва ўсім разабрацца і папярэджвае, зрываў быць не павінна. С тем, чтобы не было провалов, как это уже случалось по инвестпроектам системы Беллесбумпрома. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель», Светлагорский район.